Добрый день усім добрым людям. Вось раніца у Вене, у Аўстрыі. Зараз 6:01 раніцы. Вена прачнулася, усё гарыць, усё файна. Пабяжым на прабежку. Дабег да прыгожага касцёла, тут такі ёсць. Што мяне яшчэ здзівіла, колькі свабоднага месца, дзе можна прыпаркаваць аўто. Але не гэта была моя мэта. Моя мэта была трапіць вось на гэтую спартовую пляцоўку. Тут уже адрозніваецца ад польскіх падыходаў. Яны мне тут больш падабалася. Тут, па-першае, ёсць, каб спіну сабе, не спіну, а прэс падкашваць. Брусья такія выдатныя. Супер брусья. Вось гэтыя, зразумела, ровар. Зразумела, можна туды-сюды свае ножкі пахойзаць, розныя бакі. Вось гэта цудоўнае практыкаванне. Працуюць рукі і ногі. Лічыце, як грыбны трэнажор. Гэта таксама ножкі тут. Туды-сюды, туды-сюды. Вось там адмысловае. Працаваць на ногі. Хапаешся і выціскаеш імі. І прычым ўсё ў добрым стане. Зроблена. Зроблена кожны метіс зачынены накрыўкай гумавай альбо якой. Некаторыя згубіліся, але там таксама, каб ніхто не пашкодзіўся, не падрапаўся. Вось, гэта стэплер. Стэплер яшчэ ў іх ёсць быццам бы... Не, гэта не стэплер, гэта хадзіць эліпсоід. І зноў такі малы крок, не вельмі зручны. Для дзяцей, магчыма, так. Вось, як ён называецца. І ўсё ў прыстойным выглядзе. Побач ёсць пляцоўка, сядзенне, скамейка, каб бацькі глядзелі за дзяцьмі, сметніцы і шыкоўны парк. Вось там, калі трапіць, там такая дзіцячая пляцоўка, якой вы нідзе і не бачылі. Хто не быў у Вене, зразумела. Там спартовыя пляцоўкі. Вось неяк так. І ўсё гэта знаходзіцца ў ціхім такім раёнчыку. Зараз мы пазаймаемся і пабяжым. Далее. Усім усяго найлепшага. Беражыце сябе, займайце спортам. Пакуль. Маленькае удакладненне. Бачыце? Прыбіральня стаіць. Гарыць зелёны, што адчынена. І, калі ласка, заходзьце. Вось тут усё прыстойна. Можете зрабіць сабе, і вада там ёсць. Праверым, дарэчы. Вода і цёплая вода. Дык нават гарачая. Тут неяк працуе ўсё. Вось такая прыбіральня. Пазаймаўся спортам. Так. І зразумела, тут ёсць ВЦ для мужчын, гендераў, і інвалідаў. Вось, калі ласка. Але спартовыя пляцоўкі, усё зроблена з нержавейкі, усё прыстойна, прыгожа.